Помолимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчували у сабе плен Твоего откупления, які живеш и владаешь с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные.
ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога і взаємність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Сьогодні відзначаємо урочисте звістування Пана. Узносимо наші молитви, щоб ми так само, як Марія, мали довір до Бога, щоб вірили у те, що для Бога нема речей немагчимих. У гэты дзень, у гэтае урачыстае звестваванне Пана молімся за всю нашу краіну, просячы о Божым благословенні, патрэбных ласках, асабліва для тых людзей, якія адважна пасвячаюцца для нашай краіны, адважна змагаюцца таксама за добро, за справядлівасць, якія хоць вельмі непроста стараюцца жыць згодна з сумленнем. На гэтай святой імшы будзем маліцца ў наступных інтэнцыях. Айцец Ігар моліцца за парафіянаў, за парафію, просячы, каб, як магчыма было, найболей у парафіі ласкі, добра, як найменш хваробаў, асабліва вось гэтай хваробы, якая апошні час, апошнія месяцы не дае спакойна жыць людзям, таму што вельмі шмат у парафіі, як і ў Беларусі, людзей хварэла на ковід. Я малюся за памёрлых Владимира, Івана, Марыю, Івана, Анастасію, Юзефа, за памерлых сям'і. На пачатку святой імшы, каб добра, годна браць у яе удзел, ад усяго сэрца, ад усёй душы, перапросім Бога за грахі нашыя. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і з нязнаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Му прашу святейшую, всюди Панну Марию, всіх анёлов и святых, и сестры, молиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над
Молимся. Боже наш Ойча, Ты пожадал, каб Твой спрадвечный Сын принял человечее тело во улоне Девы Марии. Учини, каб усех, хто визнає Його, як сапраўднага Бога і сапраўднага чалавека, атрымалі ўдзел у Яго боскай натуры, які з Табою жыве і валадарыць, у еднасці Духа Святого Бог, праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Исаии. У те дни Пан промовил до Ахаза такими словами: «Проси Пана, Бога твоего, каб дал тебе знак ти глубоко у отхлани, ти высоко у горы». Але Ахаз отказал: «Не буду просить и не буду выпробовать Пана». Тады сказал Исаия: «Послухайте ж дом Давидов, ти мало вам, что докучаете людям, дык вы яшчэ докучаете моему Богу. Таму Пан сам дасть вам знак. Вось дзева зачне і народзіць сына, і дасць яму імя Эмануэль, што значыць Бог з намі». Гэта Слово Божие. Пожадал исполнять Твою волю, и Твои законы живут у сердце моим. Я обвещал Твою справедливость на великом сходе и не закрывал устнов своих, Ты это ведаешь, о Пане. Приходжу, Боже, исполнить Твою волю. Справедливость Твою не ховал я у сердце своих и обвещал Твою верность и Твое избавление. Я не таил Твое милосердности и верности перед великой громадой. Приходжу, Боже, исполнить Твою волю. Читання послання до Габреїв. Брати,
Немагчыма, каб кроў быкоў ды казлоў знішчала грахі. Христус прыходзіць у свет і кажа: ахвяра і прынашэнне ты не захацеў, але цела падрыхтаваў мне. Усеспаленне і ахвяра за грэх не даспадобы табе. Тады я сказаў: вось іду, як у пачатку кнігі напісана пра мяне, каб выканаць волю тваю, Божа. Перад гэтым ён сказаў: ахвяраў і прынашэнняў, і ўсеспаленняў, і ахвяраў за грэх, які праносіцца паводле закону, ты не захацеў і не ўпадабаў. Пасля ён сказаў: вось іду, каб выканаць волю тваю. Адмяні першае, каб устанавіць другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды асвечаныя ахвяраю цела Езуса Хрыста. Гэта Слово Божие. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час Бог паслаў анёла Габрыэля у горад галілейскі, які называўся Назарет, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзеф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл увайшоў да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў пана. І вось зачнеш ва ўвонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам найвышэйшага. І дасць яму пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага, і валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарства яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй, і ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплотнай. Бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова пана. Разважаючы вось над сённяшнім святам звеставання пана, так мне некалькі такіх думак людзі, з якімі размаўляў, так падкінулі мне, бо вось пыталіся, моладзь мяне пыталася: «Скажыце, а можна, говорыць, вербачкі рабіць вось у гэты дзень ці не?» Я кажу: запытайцеся ў сваёй бабулі, бо вось у гэты дзень так дзіўна, бо прыпісы тыя касцёльныя кажуць нам, што гэтае сённяшняе свята, яно не з'яўляецца абавязковай урачыстасцю, і няма цяжкага граху, калі каталік вось
без паважнай прычыны яго прапусціць. Напрыклад, святога Юзафа вось было такім днём, калі гэта было абавязковае. Але сённяшні дзень вось так дзіўна, але у такой нашай людской народнай традыцыі з'яўляецца такім вельмі важным і святочным днём. Я асабіста памятаю нейкую такую вось прымаўку, што у гэты дзень вось дзяўчына касы не п'яляце, ну і птушка, так? Ну, вось ківаеце галовамі, напэўна, гэта таксама дзесьці чуе, і ў нашым беларускім народзе такая ёсць. Гэты дзень вось нейкім такім дзіўным спосабам хочам падкрэсліць яго святасць, надзвычайную важнасць. І можа вось сапраўды так адчуваем гэта нават так інтуітыўна. Звеставанне Пана – гэта вось той момант той пэўнай радасці, калі мы святкуем тое, што Сын Божий, Слова Божие уцелавіўся, вось становіцца целам. Сёння менавіта з гэтай нагоды, падчас вось таго, як будзем вызнаваць нашу веру, на словы, калі вось Слова сталася целам, усе становімся на калені, каб падкрэсліць таксама нашу адданасць, наше разуменне, наш глыбокі шацунак да гэтай вялікай таямніцы уцелаўлення Хрыста. Але сёння хацеў бы таксама з вами яшчэ звярнуць вашу увагу і паразважаць над іншым такім момантам. Кажу, учора меня вось з адной супольнасцю разважалі над воляй Божай. Не буду казаць, што за супольнасць, не буду рабіць ім рэкламы, але вось былі менавіта такія разважанні. Што такое воля Божая, як яе прыняць, чаго хоча ад нас Бог, і вось як распазнаць гэтую волю Божую. І ўжо учора паабяцаў, што вось сённяшняе Евангелие з'яўляецца адным з такіх, дае такі ключ да распазнання волі Божай. Сёння ў Евангелі бачым Марыю, і гэта Евангелие вы, напэўна, добра чуеце, ужо на памяць ведаеце, я як чытаю, дык уже амаль што таксама з памяці, і вы добра яго ведаеце, бо ўсе ведаюць Марыю, усе гэтуюць гэтую малітву «Вітай, Марыя», правда, яна нам добра вядомая, вось з гэтых слоў святога Евангелія яна складзеная. І вось як Марыя прымае волю Божую ў сваім жыцці. Прымае яе так, поўнасцю аддана, кажа, вось я слуга панская, няхай мне станецца паводле твайго слова. Што дае Марыі вось гэтую магчымасць прыняць волю Божую, прыняць вось гэты дар ад Бога. Анёл, кажа, нам дае сёння такія две падсказкі, якія мы можам сабе ўсвядоміць. Калі вітае Марыю, ён кажа ёй: «Вітай, поўная ласкі, і Пан з табою». Гэтая паўната ласкі Марыі. Калі ты жывеш у ласцы асвячайнай, калі ты жывеш з Богам, то табе лягчэй прыняць волю Божую ў сваім жыцці. Што такое асвячальная ласка? Можа, гэта, я думаю, нават, пэўна, можа быць нашым святарскім такім занядбаннем, пра якое вось мала кажам пра гэта, мала тлумачым, можа, вось тут замбоны. Але што такое асвячальная ласка? Часцей казалі гэта вось нейкія ў даўнія часы, калі ці жыве чалавек у асвячальнай ласкі, ці не. Яшчэ можам пачуць пра асвячальную ласку, калі ідзе мова пра адпусты. Чалавек у стане асвячальнай ласкі можа атрымаць гэты адпуст. Асвячальная ласка – гэта той стан нашага жыцця, калі чалавек жыве без цяжкага граху, без прывязання да граху, жыве з Богам. Інакш кажучы, можа прыняць у гэты момант святую камунію, можа прыняць Хрыста. І гэта вось з'яўляецца адным з такіх крытэрыяў таксама да распазнання волі Божай і прыняцця волі Божай у нашым жыцці. Вітай, поўная ласкі, Пан з табою, будь з Богам, будь з Христом, і тады табе сапраўды будзе лягчэй прыняць волю Божую. Сёння гэты вось дзень звеставання Пана таксама Касцёл называе такім днём, і гэты дзень асабліва падкрэслівання як дзень святасці жыцця. У гэты дзень Касцёл асабліва звяртае ўвагу, каб мы баранілі жыццё чалавечае. Перш за ўсё, жыццё безабаронных, тых, якія не могуць самі сябе бараніць. У гэты дзень вось ёсць
такая практыка, якую гэтую практыку, напэўна, многія з вас ведаюць, а менавіта практыка духоўнага ўсынаўлення. І таксама на яе б я хацеў сёння звярнуць увагу. Гэта асаблівая практыка малітвы, падчас якой мы молімся за дзіця, якое павінна нарадзіцца, якому пагражае забойства. Молімся таксама аб навяртанні яго бацькоў і верым, што прыблізна праз 9 месяцаў, гэта такі перыяд нармальнай цяжарнасці, гэтае дзіця народзіцца. Чаму гэта так важна? Чаму пра гэта менавіта сёння кажу? Ведаеце, у мінулую нядзелю былі некаторыя з вас таксама у нашай другой парафіі, той святога Юзафа ў Маладзечні прыязджаў мітрапаліт Тадзеуш Кандрусевіч, і ягоныя словы мяне зноў неяк так кранулі ў сэрцы. Ён казаў тады пра святога Юзафа як таксама пра абаронніка жыцця, але ён сказаў адны такія лічбы, такую статыстыку, якая нейкім, ведаеце, мне асабліва вельмі моцна ўразіла. Кажа, што ў Беларусі в мінулым годзе прыблізна каля 50 000 было абортаў. І да параўнання, кажа, палову Маладэчна возьміце і забейце зараз. 50 000 абортаў. Палез у інтэрнэт, убіў, запісаў аборты, і, ведаеце, лічбы яшчэ большая. Аказваецца, ад гэтай хваробы, якою самая цяпер страшная, самая жудасная, якая можа быць ковід і каранавірус, інстытут Хопкінса падлічыў, што 1 800 000 загінула за гэты час гэтай хваробы, а за 2020 год 42 мільёны абортаў было ў свеце. 42 мільёны і 1,8. І аборт зараз у свеце называецца, людзі звычайна, калі нармальны чалавек, калі не мае нейкіх псіхічных адклоненняў, ён ніколі не прызнаецца да забойства і не будзе прымаць забойства як нешта нармальнае. Аборт звычайна цяпер называюць такімі, хочуць падмяніць паняццямі як хірургічная аперацыя, як такое ўмешательство. Калі ўбіваю у інтэрнэце аборты ў Беларусі, мне адразу на правах такой пэўнай рэкламы такі цэлы спісак гэтых паліклінік, медычных устаноў у Беларусі, якіх можна зрабіць у Мінску 47, калі ласка, дзе можна забіць іншага чалавека. На якой падставе? На падставе, што хтосьці малодшы ад нас, бо чалавек вырашае так: калі табе ёсць 12 тыдняў, ты можаш жыць у Беларусі. Калі менш, то не можаш жыць у Беларусі. Чалавек бярэ на сябе гэтую адказнасць і вырашае так: калі ты хварэеш на гэта, то ты можаш жыць. Калі не, то не можаш. Гэта яшчэ адзін з такіх найбольшых падманаў сатаны, падманаў д'ябла, узяць, які кажа чалавеку, што ты рашаеш. Гэта кавалак твайго цела. Гэта не чалавек, гэта не істота. Касцёл бароніць гэтую праўду. Касцёл бароніць кожнае жыццё і кажа, што гэтае жыццё, яно святое. Гэтая малітва, да якой заклікае сёння нас касцёл, яна вельмі важная. Паверце, вельмі важна маліцца і ўсімі гэтымі сіламі нашымі таксама дапамагаць і тлумачыць, можа, той жанчыне, якая знаходзіцца ў гэтай цяжкай сітуацыі, якія кажуць, што хоча зрабіць гэты аборт. Маліцеся, дапамагайце гэтым людзям, пераконвайце іх, бо гэта страшэннае зло, якое нясе
траўму таксама і гэтай жанчыне, якая будзе насіць і хадзіць з пачуццём віны праз усё сваё жыццё. Паверце, я не з'яўляюся такім уже дасведчаным такім старым святаром, але тых споведзей, якіх я толькі чуў, колькі шкоды, якую вялікія раны прыносіць аборт, і жанчыны не могуць самі сабе прабачыць дзесяткі гадоў. Святасць жыцця. Касцёл таксама вучыць аб той праўдзе, што той, хто намаўляе да аборту, нават проста так, тлумачачы, даючы такую параду, таксама чыніць у гэты момант цяжкі грэх, таксама удзельнічае ў забойстве. Мае адныя такія знаёмыя, з якімі я калісьці там вучыўся яшчэ у Вітэбску, доўгі час іх, як пажаніліся, доўгі час не маглі папросту, неяк не атрымліваўся ў іх дзіця. І першыя прычыны гэта былі чыста такія жыццёвыя, бытавыя, эканамічныя. Кажу, калі у вас ужо дзеці будуць? Яны кажуць, ведаеш, мы зараз на кватэру збіраем. Куды мы з малым па гэтых абшчагах будзем лазіць? Пазней, ужо нейкія гады прайшлі, пару гадоў, уже кватэра ёсць, такая нават добрая, машыну хочам памяняць. А пазней, ведаеш, кажа, мы сабаку тут завялі, і это ўсё алергію, дзе рабёнка, А пазней, калі яны ўжо захацелі, нешта так сталася ў гэтым арганізме жаночым, што ўжо неяк і не могуць. Сённяшні дзень, таксама дзень, калі мы павінны быць адкрытыя на волю Божую. Павінны яшчэ больш сказаць, так, хай станецца воля твоя, хай так будзе. Павіннымі быць адкрытыя на жыццё, узгадаць гэты момант, бо менавіта дзякуючы словам Марыі, дзякуючы той, якая не пабаялася ўсіх гэтых цяжкасцяў, а цяжкасці ў яе в жыцці, вы ведаеце, што пазней з ёй сталася. Трэба было і ўцякаць, трэба было і тлумачыцца перад сваім мужам, бо яна кажа, што я не ведаю, яна збянтэжылася, яна спалохалася. Я не ведаю, можа, як гэта станецца, як гэта ўсё будзе адбывацца, як збудзецца гэты Божы план Божага збаўлення. Тая маці, якая ўбачыла пазней свайго сына збітага, скатаванага, і ўбачыла яго на крыжы, як ён памірае. Але дзякуючы словам гэтай простай дзяўчыны, так, няхай станецца воля твоя, мы маем зараз магчымасць збаўлення. Мы маем тое, што Христос уцелавіўся, прыйшоў у свет і збавіў усіх нас. Яшчэ раз заклікаю да малітвы, да гэтай практыкі духоўнага ўсынаўлення. Таксама ёй могуць карыстацца тыя, хто па нейкіх прычынах можа не знаходзіцца ў стане гэтай звычайнай ласкі, не могуць прыняць Хрыста, але могуць прыняць гэтую малітву, гэты абавязак на сябе. Няхай Божая воля спаўняецца ў нашым жыцці. Аман. Зараз вызнаем нашу веру і на словы. І уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі усе ўкленчым. Веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перед усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, ад якога ўсё сталася,
и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, утеловивший от Духа Святого, с Девой Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядеть праворушайся, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв про пророків, віру в один святий католицький апостольський костел, знаю один і хрест, неотпущення грехов, і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Згадуючи звістування на Святейшій Панні Марії, про її заступництво, узнесем наші просьби до милосердного Бога, який пожадав спаслати нам свого Сина. Молимся за святого Отца, айда, каб его апостольское служение спрыло духовному отраджению Костела. Тебе просим. Молимся за усіх християн, каб яны штораз больш пазнавалі таямніцу Езуса і дасканала выконвалі ягоную заповедь любові. Тебе просим. Молимся за кансакраваных асобаў, асаблівым чынам прысвечаных Богу, каб іх жыццё было яскравым сведчаннем існавання вечных каштоўнасцях. Тебе просим. Молимся аб сапраўдным спакоі для ўсяго свету, каб людзі, пазбавіўшыся ненавісці, жылі ў любові і згодзе. Тебе просим. Молимся за ўсіх маці, каб яны з любов'ю прынялі дар новага жыцця і для хвалы Бога выхавалі сваіх дзяцей. Тебе просим. Молимся за померлых Владимир, Иван, Мария, Иван, Анастасия, Юзеф, каб Бог принял их у свое владарство. Тебе просим. Молимся о пластике здоровья для Марии, Тамары и Константина. Тебе просим. Молимся о Божьем благословении для Антона. Тебе просим. Молимся за нас тут присутных, каб праз заступніцтва на святейшей Панны Марии мы подрыхтовали наше сердце для принятия Иисуса Христа у Евхаристии. Тебе просим. Молимся так само за тих людей, які живуть згодно з правдою, змагаються за правду і не можуть жити іначе, каб Бог дав їм відповідну мудрость, відповідну так само мужність, каб вони були прикладом так само для інших людей. Тебе просим. Молимся за тих людей, які нас просили об молитві, які потребують нашої молитви. Тебе просим. Всемогутний, милосердний Боже, вислухай наші молитви, учини, каб ми, умацовані прикладом і заступництвом на Святейшей Панни Марії, Маті Твоєго Сина, завсюди послухмяно виконували Твою волю праз Христа, Пана нашого.
Молитесь, браты и сестры, как мою, и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Всемогутный Боже, утеловление Твоего одинородного Сына стало початком Костюла. Просим Тебе, прими Его дары, и учини, каб гэтую урачистость Он з радостью удельничал в Евхаристичной таємниці праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче, Всемогутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Небесный посланец ввясціў Марыі, што Твой Сын, каб збавіць чалавецтва, сам народится сярод людзей. Найсвятейшая Панна з верою прыняла Твое Слово, праз таямнічае дзеянне Духа Святога зачала Сына і з любоўю насіла Яго у беззаганным улодні. І Он споўніў абяцанне, дадзенае Ізраілю, і аб'явіўся народам як доўгачаканы збаўца. Праз Яго Твою велич праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Твоім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутний, неба и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит во имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святым, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейснай моцай Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш, асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцай Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Подобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскрешение и чекаем Твоего прища в хвале. Пане, вспоминаючи збавчую муку Твоего Сина, а так само, Його цудовне воскрешення в небовшеще, чекаючи другого прища, з подякою складаємо Тебе эту живую, святую ахвяру, узглянь просим на дар Твоего Костюла, и прими его, як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивлен, и дозволь, как мы, взмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыі, со святым Юзефом, яе абраннікам, со святымі апостоламі Тваімі і слаўнымі мученикамі, і усімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкуплен. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойче, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто у ласцы Тваёй дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, хлеба нашего, что ценное, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші. Допоможи нам в милосердності Твоїй, каб ми були завсюди вольні від греху, і заховані від усілякого неспокою чекали сповнення щасливої надії і прийшли збавця нашого Ісуса Христа. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам», просим. Не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами.
Передайте ближнему знак с упокоем. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, podaruj nam spokoje. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные покликанные на вечеру ягоную. Ані, я не варты, каб ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Молимся. Добрий Боже, нехай уділа Евхаристичних віри вмацує в наших серцях віру у Єсуса Христа, який був зачатий з Панни Марії, каб ми завсюди познавали, что Он соправный Бог и соправный человек, и прозмос Его з мертвых повстання, увойшли в вечную радость, яки живи и владарит на веки вечные. Ну, хочете сесть, так сядайте. Я так довго не собираюсь оказать, це правда, бо з праці сьогодні працівний день. Только послухайте, ось гэта такі абразик, гэта маленькая кніжачка, яна ёсць там пры ўваходзе у касцёл, ее можна ўзяць, яна дапаможа вам з гэтай практыкай духоўнага усынаўлення гэтага ненароджанага дзіцяці. Тыя, хто захочуць менавіта ў гэты дзень, асабліва ёсць такім днём, ось калі гэта распачынаецца гэтае усынаўленне, але можа хто рашыцца і наступны дзень. Памятаем таксама, што можам усынавіць толькі аднаго, і таксама памятаем аб тым, каб гэтую малітву не можна яе прарваць. Сёння яшчэ хачу таксама заклікаць вас да іншай малітвы, менавіта малітвы за Беларусь. 103 гады, калі мы святкуем у гэты дзень, як наша дзяржава упершыню была названа незалежнай. Таксама просім, молімся аб гэтай незалежнасці заўсёды за нашу бацькаўшчыну, за ўсіх беларусаў. Яшчэ перадайце, каля ласка, тым, бо збольшага, я думаю, сёння ўсе паспавядаліся, але вашым блізкім, родным, знаёмым, каб не адкладвалі споведь на апошнюю хвіліну, бо ўжо ад вялікай серады пачынаючы там не будзем у вялікую сераду, гэта апошні дзень споведзі, і пазней ўжо не будзем, каб перад святамі мы былі ў стане асвячальнай ласкі, каб мы маглі поўнасцю ўдзельнічаць у радасці Хрыста ўваскрослага. Просім Айца Анатолія благословення. Похилите голову на благословление. Пан з вами. И с Духом Твоим. Бог, який збавив світ про свого Сина, народженого з Панни Марії, нехай одорить вас своїм благословленням. Нехай вас завсюди туляє свою опікою Панна Марія, яка народила давцю життя. Усіх вас, які собралися тут, каб у гэты дзень аддаваць ёй пашану, нехай Бог одорить сапраўднай радасцю і вечным шчасцем. Благословление всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сидя на вас и застанется назавсёды. Идите в спокое Христа. Дякуєм Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, супроть спокусов, поставь злого духа, будь нам